І калі кажуць пра беларусаў, што яны такія памяркоўныя, што яны абыякавыя да сябе да свайго лёсу, што можна ўсё, што хочаш выдабраць, гэта не так. Палішукі на палесі, у мікашевічахказаі, што яны такія ж годныя, як прадставенькі у сялякай другой э, нацыі. і трэба мець на увазе, што зараз э, тое, што э, мела месца на граніце, гэта свой асаблівы прарыў. Такі, які здзеснілі 20 годдоў таму назад шаахцёры салігорску, калі стварылі незалежную суполку прафсоюза гарнеку. І другое я хочу добавить, Хай не разлічваюць на тое, што там ім вельмі лёгка будзе ажыццявіць расправу сябрамі незалежного прафсоюза. В мы папярэджваем усіх тых, у кого сярбяць руки, дзіцё нарадзілася. Хочаце вы ціне, а дзіцё нарадзілася. І мы знойдзем сродкі, у нас ёсць чым у тым ліку ч, праз апеляванне до да міжнародной прафсаюззнанай супольнасці каб праві, правілі акцыі э, э, прафсоюзна міжродной прасуюззна салідарнасці уключаючы ібойкот беларускі товаров на еўрапейскіх рынках мы зможам абараніць гэтых людзей карыстаючыся эферам э, знов звяртаю увагу ты хто насамрэч там зараз э, ажыццяўляе ціск мы ведаем хто туды ездзіў і что там казавіш і, і якія заявы рабіў что не будзе незалежжа на просто за на э, меххашеввіх на, на граніце ў Міхкашеввічах будзе ён ёсць будзе і не толькі на граніце. Усе прафсоюзы ў Барусі будуць незалежнымі. Гэта рабіў падчас э, візіту на прадпрыемства старшыня брязкакама кан сумара, які казаў, што не будзе там э, суполкі незалежна прафсоюза будзе яна ўжо ёсць.